Вітаю, гэта Тимофей і 74-й выпуск падкаста праз космас з аглядам навін. У гэтым выпуску пра 6-й выпрабавальны палёт Starship разам з бананам, пра індыйскую касмічную станцыю на арбіце месяца і пра уран, які становіцца халадней. Я паспеў запісаць толькі 2 выпускі падкаста з моманту 5-га тэставага палёту Starship у мінулым месяцы, і вось зноў SpaceX правяло тэставае выпрабаванне пад нумарам 6 19 лістапада, калі ў Тэхасе быў дзень, ці калі ў Беларусі была ўжо ноч 20 лістапада. Нагадаю, што SpaceX пасадзіла велізарны паскаральнік першай ступені Starship, вядомы як Super Heavy, назад на стартавую вежу падчас свайго 5-га палёту ракеты, які адбыўся 13 кастрычніка. І кампанія мела намер паўтарыць гэты подзвіг. І калі вы сочыце за навінамі ў маіх сацыяльных сетках, то вы ведаеце, чым гэта скончылася. Але пойдзем ад пачатку. Паскаральнік Super Heavy паспяхова стартаваў са Starbase, запусціўшы усе 33 рухавіка Raptor. Пасля намінальнага ўзлёту і гарачага падзелу ступеняў паскаральнік паспяхова зрабіў манёвр Boost Back Burn, каб пачаць вяртанне на стартавую пляцоўку. На гэтым этапе аўтаматызаваныя праверкі працаздольнасці крытычнага абсталявання на вежы прывялі да адмены спробы лоўлі. Як потым стала вядома, адбылося гэта за страты сувязі з кампутарам на стартавай вежы. Super Heavy у выніку здзейсніў загадзя запланаванае кантраляванае прывадненне ў Мексіканскім заліве і пасля некалькі разоў выбухнуў і ўсё ніяк не хацеў тануць. А вось Ship, другая ступень, адправіўся ў вандраванне па той жа паўарбітальнай траекторыі, што і ў Flight 5. А пасля прывадніўся ў Індыйскім акіяне каля паўночна-заходняга ўзбярэжжа Аўстраліі прыкладна праз 65 хвілін пасля старту. Але Ship таксама дасягнуў некаторых новых вег на гэтым шляху. Напрыклад, ён нёс на борце першую ў гісторыі карысную нагрузку. Гэта быў плюшавы банан, які служыў індыкатарам бязважкасці. Ён не быў запушчаны ў космас Shipа. Штучны банан мірна лунаў ва ўмовах мікрагравітацыі адкрытага космасу. Больш не маючы патрэбу ў прымацаваных тросах, ён проста вісеў там, у адсеку сталёвага касмічнага карабля, які ў астатнім быў пусты. Банан быў не проста візуальным сігналам таго, што Starship дасягнуў космасу па сваёй субарбітальнай траекторыі, але ён можа дапамагчы атрымаць ухваленне ўрада на запуск больш мэтанакіраваных карысных грузаў у будучых палётах Starship. SpaceX першай у США запазычыла яшчэ савецкі звычай запускаць невялікія цацкі ў якасці індыкатараў бязважкасці. Пачынаючы з першага палёту касмічнага карабля Dragon на міжнародную касмічную станцыю, SpaceX запусціла цэлы звярынец плюшавых лялек у сваіх пілатуемых місіях, уключаючы плюшавую планету Зямля, ляльку Эйнштэйна і цэлую зграю цацачных сабак. Але вернемся да 6-га запуску. Запуск дапамог паказаць, што другая ступень можа выканаць манёўры, неабходныя для бяспечнага вяртання на Зямлю падчас арбітальных місій. Другая ступень пад назвай Ship спраектаваны так, каб быць поўнасцю і хутка гатовым для паўторнага выкарыстання, як і першая ступень Super Heavy. SpaceX у канчатковым выніку мае намер злавіць яго таксама з дапамогай рук-палачак для ежы на стартавай вежы і, верагодна, паспрабуе зрабіць гэта ў выпрабавальным палёце 8 або 9. Палёт 6 таксама тэставаў мадыфікацыю цеплаахоўнага экрана карабля, які абараняе карабель падчас уваходу ў атмасферу Зямлі. Падчас выпрабаванняў былі ацэнены новыя матэрыялы другаснай цеплааховы, а таксама на караблі былі выдаленыя цэлыя секцыі цеплаахоўных плітак абапал карабля. Карабель таксама наўмысна ляцеў пад вялікім вуглом на заключным этапе зніжэння, каб пратэставаць межы кіравання закрылкамі і атрымаць дадзеныя для будучых профіляў пасадкі. Хоць другая ступень выглядала крыху дэфармавана, але ж усё ж такі смагла паспяхова прывадніцца. SpaceX змяніла час запуску Flight 6, каб забяспечыць лепшае назіранне за ўваходам у атмасферу і прывадненнем карабля. Нагадаю, што палёт 5 і ўсе 4 яго папярэднікі стартавалі з Тэхаса раніцай, а Ship прызямляўся ў цемры на іншым канцу свету.
Таму мы сталі сведкамі выдатных відаў пры вяртанні шыпа на зямлю. Серабрысты карабель перажыў свой пякучы гарачы палёт праз атмасферу планеты, запусціўшы 3 з 6 сваіх раптараў, каб перавярнуцца ў вертыкальнае становішча пры набліжэнні да вады і стукнуўся аб хвалі Індыйскага акіяна, як і планавалася. Пасля чаго патануў разам з карыснай нагрузкай у выглядзе банана. Калі вы прапусцілі прамы эфір, то не бяда, вы заўсёды можете знайсці самыя цікавыя відэа і фота з гэтага палёту ў маіх сацыяльных сетках. Палёт Starship 31V1 быў апошнім у першым этапе выпрабаванняў. Наступная версія Starship 33V2 будзе ўдзельнічаць у 7-м палёце, і гэта стане першым запускам другога этапу. Starship версіі 32V1, на жаль, быў амаль гатовы, але зараз ён будзе утылізаваны. SpaceX ужо правяла некаторыя перадстартавыя праверкі карабля Starship 33 для 7-га палёту, мэтавая дата запуску якога пакуль не абвешчана. Starship 33V2 будзе моцна адрознівацца ад таго, які быў у апошнім палёце. Новы карабель быў падоўжаны, каб вызваліць месца для буйнейшых паліўных бакаў, павялічыўшы запас паліва з 1200 тонн да 1500 тонн. Пярэднія закрылкі таксама атрымалі новую канструкцыю. Яны зменшыліся ў памерах, а таксама перамясціліся ў новае месца. Абедзве гэтыя рэчы дапамагаюць лепш абараніць іх падчас нагрэву пры ўваходзе ў атмасферу, пры гэтым захоўваючы кантроль карабля. Таксама ёсць шырокі спектр удасканаленняў, якія зробяць карабель больш надзейным, каб дапамагчы яму працаваць у космасе на працягу большага часу. Таксама будзе новая кампаноўка цеплаахоўнага экрана. Вежавыя захопы ў канчатковым выніку стануць нормай як для Super Heavy, так і Starship, калі, зразумела, ўсё гэта пойдзе па плане. SpaceX не абвясціла аб прагназуемым профілі для наступнай місіі Starship. Але Маск неўзабаве пасля палёта пад нумарам 6 сказаў, што кампанія нацэліцца на яшчэ адно прывадненне ў акіяне для верхняй ступені шып у наступным палёце. На сённяшні дзень Starship здзейсніў 6 палётаў у сваёй цалкам укамплектаванай канфігурацыі, двойчы ў 2023 годзе і 4 разы ў 2024. Але мы можам чакаць, што ў бліжэйшай будучыні гэты паказчык рэзка ўзрасце. SpaceX плануе 25 запускаў Starship у будучым 2025 годзе, а Маск кажа пра 100 запускаў у год праз 2 гады. І калі ўсё пойдзе па плане, некаторыя з гэтых місій выйдуць за межы каляямной арбіты. І гэта яшчэ не ўсё. SpaceX таксама распавялі і паказалі здымкі эксперыментаў па выпрабаванні цеплааховы Starship у сімуляванай марсіянскай атмасферы. Кампанія заяўляе аб намеры адправіць карабель да чырвонай планеты ўжо ў 2026 годзе, калі акно запускаў на Марс будзе адкрыта. Гэтае акно для запускаў адкрываецца праз кожныя 2 гады і 2,5 месяцы. І гэта вельмі важна для паспяховага палёту да Марса па выгаднай эканамічнай траекторыі запусціць касмічны апарат строга ў перыяд стартавага акна. Вось на гэтым цяпер усё, і да іншых навін. Цікава б было сабраць усё, што чалавецтва плануе цяпер для засваення космасу і ў будучыні параўнаць з тым, што з гэтага атрымаецца. Напрыклад, Індыя плануе пабудаваць месяцовую касмічную станцыю да 2040 года ў рамках сваёй амбіцыйнай дарожнай карты па ўсталяванні доўгатэрміновай прысутнасці за межамі каляямной арбіты. Па паведамленнях мясцовых індыйскіх СМІ, аванпост будзе падтрымліваць пілатуемыя місіі на паверхню месяца і служыць цэнтрам навуковых даследаванняў. І зразумела, калі ўсё пойдзе па плане, месяцовая касмічная станцыя будзе завершана прыкладна ў той жа час, калі астранаўты краіны высадзяцца на месяц. А пастаянная база на паверхні будзе пабудавана да 2050 года. Месяцовая касмічная станцыя, відаць, з'яўляецца трэцяй і апошняй фазай індыйскіх намаганняў па даследаванні месяца. Першая фаза ўключае правядзенне рабатызаваных місій на месяцы з выкарыстаннем айчынных тэхналогій, у тым ліку місію па вяртанні проб Чандраян-4. Запуск гэтай місіі запланаваны на 2028 год.
Мэтай місіі з'яўляецца збор прыкладна 3 кілаграмаў проб з багатай вадзяным лёдам вобласці паблізу паўднёвага полюса месяца і дастаўка іх назад на зямлю. На другім этапе плануецца ажыццявіць высадку экіпажа на месяц да 2040 года, а затым пабудаваць арбітальную станцыю на месяцы, паведамляе India Today. Апроч размяшчэння астранаўтаў, станцыя будзе служыць цэнтрам навуковых даследаванняў і базай для будучых касмічных місій. У жніўні 2023 года Індыя стала 4-й краінай, якая мякка высадзіла касмічны карабель на месяцы, здзейсніўшы сваю місію Чандраян-3. Я стварыў відэа з аглядам місіі Чандраян-3 па даследаванні месяца, дзе распавёў пра самае цікавае адкрыцце гэтай першай місіі, якая змагла высадзіцца на паўднёвым полюсе месяца. Спасылку пакінуў у апісанні, калі вам цікава, то паглядзіце. Індыйская месяцовая касмічная станцыя можа быць падобна да той, якую Індыя плануе пабудаваць на калязямной арбіце, вядомую як станцыя Бхарти-Антариш або БАС у перакладзе індыйская касмічная станцыя. Распрацоўка першага модуля гэтай станцыі БАС-1 была адобрана індыйскім урадам у верасні. Чыноўнікі заявілі, што першы модуль будзе запушчаны на нізкую калязямную арбіту да 2028 года, а ўся станцыя будзе ўведзена ў эксплуатацыю да 2035 года. Тым часам 4 астранаўты, абраныя для ўдзелу ў пілатуемых касмічных місіях з Індыі, ужо праходзяць абучэнне для будучых місій. А адзін з іх павінен адправіцца наступнай вясной на міжнародную касмічную станцыю з 2-тыднёвай місіяй. Вельмі амбіцыйныя планы, паглядзім, што з гэтага можа атрымацца. Планета Уран – адна з дзіўных планет сярод усіх планет сонечнай сістэмы. У той час, як вось кручэння большасці планет перпендыкулярныя плоскасці іх арбіт, у Урана экстрэмальны кут нахілу ў цэлых 98 градусаў. Ён перавярнуўся на бок, верагодна, з-за старажытнага сутыкнення. У ледзянога гіганта таксама незвычайная сувязь з сонцам, якая адрознівае яго ад іншых планет. Унікальнасць Урана распаўсюджваецца на яго верхнюю атмасферу пад назвай тэрмасфера. Тэмпература гэтай вобласці перавышае 500 градусаў. Крыніца гэтага цяпла доўгі час збянтэжывала навукоўцаў. Тэрмасфера распрасціраецца на 50 000 кіламетраў над паверхняй, што таксама адрознівае яе ад іншых планет. Яшчэ больш дзіўна, што яе тэмпература падае. Калі Voyager 2 пралятаў міма Урана ў 1986 годзе, ён вымераў тэмпературу тэрмасферы. У наступныя дзесяцігоддзі тэлескопы бесперапынна вымералі тэмпературу Урана. Усе гэтыя вымярэння паказваюць, што верхняя атмасфера планеты астужаецца, і тэмпература змянілася амаль у 2 разы. Але ні адна з іншых планет сонечнай сістэмы не адчула такіх жа змен. І новае даследаванне дае тлумачэнне такой тэмпературнай змене. Навукоўцы гавораць, што сонечны вецер адказвае за астужэнне Урана. Сонечны вецер – гэта паток зараджаных часціц, якія зыходзяць з самага знешняга пласта Сонца. Гэта плазма, якая складаецца ў асноўным з электронаў і пратонаў, а таксама змяшчае атамныя ядры і цяжкія іёны. Хоць сонечны вецер бесперапынны, яго ўласцівасці паступова мяняюцца з цягам часу. І гэта адпавядае зменам у верхняй атмасферы Урана. Прыкладна з 1990 года сярэдні вонкавы ціск сонечнага ветра павольна, але істотна падае. І гэта цесна карэлюе са змяненнем тэмпературы Урана. Гэта навяло даследчыкаў на думку, што ў адрозненні ад Зямлі тэмпература Урана не кантралюецца фатонамі. Добра вядома, што фатоны ад Сонца награваюць Зямлю, і гэта аснова жыцця. Хоць магнітасфера нашай планеты ў значнай ступені абараняе Зямлю ад сонечнага ветра, фатоны ўсё роўна не спыняюцца. Уран знаходзіцца нашмат далей ад Сонца, чым Зямля, на адлегласці ў 3 мільярда кіламетраў ад нашай зоркі. У той час, як наша планета знаходзіцца на адлегласці ў 148 мільёнаў кіламетраў ад Сонца. Колькасць фатонаў, якія дасягаюць Урана, недастатковая для нагрэву планеты. Замест гэтага сонечны вецер, які памяншаецца з-за велізарнай адлегласці, дазваляе магнітасферы Урана пашырацца.
Зніжэнне магутнасці сонечнага ветра можа азначаць паслабленне нагрэву тэрмасферы Урана, што прыводзіць да назіранага доўгатэрміновага зніжэння тэмпературы. Гэта інфармацыя можа паўплываць на прапанаваныя будучыя місіі да Урана. Планетарныя навукоўцы паставілі місіі да Урана як галоўныя прыярытэтныя місіі да 2032 года. Хоць да гэтага часу, на жаль, ні адна з гэтых місій не была адобрана. Адной з галоўных мэт будучых місій можа з'яўляцца вывучэнне атмасферы ледзянога гіганта. І гэта ўсе навіны, пра якія хацеў расказаць вам у выпуску. Цяпер пагаворым аб самай цікавай падзеі наступных 2 тыдняў. Сёлета мы больш не ўбачым запускаў Starship, а вось 7 снежня Юпітер дасягне супрацьстаянне. Ён будзе свяціць зорнай велічынёй мінус 2,8, што зробіць яго адным з самых яркіх аб'ектаў на нашым небе. Юпітер можна будзе лёгка ўбачыць неўзброеным вокам, але таксама можна скарыстацца біноклем, каб разглядзець спадарожнікі планеты і яе асаблівасці. Напрыклад, вы зможаце ўбачыць знакамітую вялікую чырвоную пляму, калі вы маеце добры бінокль або тэлескоп. І сёння на гэтым усё. Дзякуй, што даслухалі да канца. Дзякуй маім патронам за падтрымку праекта. Нагадаю, што ўсяго за кубак кавы ў месяц вы таксама можете далучыцца і падтрымаць мяне. Калі ласка, не забывайце ставіць падабайкі і далучайцесь да сацыяльных сетак падкаста, каб дакладна не прапусціць новыя выпускі і цікавыя касмічныя навіны. Дзякуй, пачуемся ўзімку.